У народзе гемафілію часто называюць царскай хваробай, паколькі яна нярэдка сустракалася сярод манаршых прадстаўнікоў. Так на яе хварэў цесарэвіч Аляксей, а яго бабуля каралева Вікторыя была носьбітам захворвання. Як правіла, терпяць ад гемафіліі хлопчыкі і мужчыны, але носяць паталогію іх мамы. Захворванне генетычнае, выклікаецца прыроджанай адсутнасцю ў крыві спецыяльных бялкоў, фактараў згортвання. Выяўляецца хвароба, як правіла, яшчэ ў раннім дзяцінстве. Естественно, мама должна обратить внимание на поведение ребенка. Если ребенок начинает ходить, и при этом даже небольшая травма вызывает большой ушиб, она обязана обратиться к врачу и сделать определенное обследование. Главный анализ, по которому мы ставим данный диагноз, это коагулограмма. Берется кровь из венки и смотрятся показатели гемостаза. На лячэнні ў дзіцячай абласной бальніцы зараз один пацыент хворы на гемафілію. Усяго ў вобласці такіх дзетак каля 30. Распаўсюджанасць захворвання невялікая. У сярэднім один хворы на 50 тысяч нованароджаных. У Беларусі з дыягназам гемафілія жывуць каля 600 чалавек. Сёння распрацаваны спецыяльныя праграмы аказання медыцынскай дапамогі гэтым людзям. В нашей области разработана специальная программа, по которой, она существует во всей Беларуси, по которой детки, которые страдают тяжелыми степенями гемофилии, ежеквартально получают на руки фактор от 10 до 20 тысяч единиц. И, естественно, заподозрив у себя какое-то кровотечение, как правило, они сами умеют находить вену, вводят себе это лекарство. Лекі даволі дарагія. Одна адзінка фактара каштуе одну умоўную адзінку. Хворыя атрымліваюць медпрэпараты бясплатна і могуць весці паўнавартаснае жыццё. Немалую роль у профилактицы и лячэнні, перш за ўсё такога наступства, як кровазліцці у суставы и гемартрозы, играе физиотерапия. Мы делаем таким детям электрофорез, который позволяет уменьшить боли. Делаем процедуры амплипульс-терапии, ультразвука. Те процедуры, которые позволяют уменьшить последствия этих кровоизлияний в суставы, чем особо опасна гемофилия. Гемофілія захворванне пакуль не вылечная. Медыцынская дапамога зводзіцца да прафілактыкі крывацёкаў. Прафілактировать хваробу могуць і сямейныя пары. Для гэтага варта зрабіць даследаванне на генетычным узроўні. Людмила Салдзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».